Нарадзіў Бог жыта і быў колас зверху да нізу. Давай кабеты жаць ды клясці, што балюча рукам колас браць, сярпом рэзаць. Бог узяў ды смаргануў крыху, але не спыніліся жнеі наракаць. 3 разы Бог сасморгаў колас і нарэшце ўзлаваўся ды захацеў увогуле жыта са свету звесці. Пачалі каты енчыць, сабакі брахаць. Пакінь хоць на нашу долю. Пакінуў Бог зверху трошкі. З тае пары людзі і жывуць сабачынай ды кашынай долей. Нездарма жыта гучыць як жыць жыццё. Яно і зразумела, калі ўродзіць жыта, то і жыццё будзе ладным ды сытым. З-за таго асаблівая пашана заўжды збожжу. Прывітанне, думаю, вы ўжо ўцямілі у нас сёння дажынкі. Больш за тое, чуеце? На поўдні краіны, у вёсцы Обчын, жанчыны ды маладыя дзяўчаткі ўжо кіруюцца дажынаць. Поглядеть на добро господарки и принести жито полный обирок. Крыто, крыто, луна жито. Боже, поможи, хлеба уроди. Отче наш, еси на небеси, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое. Прыйшоўшы на поле, каб Бог дапамагаў у працы, чытаюць жнейкі малітву. Як на нашай нівцы сягоння дажынкі, дзіва, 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 дзіва. Як на нашій нівці сягоння дажинки, діва, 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 діва. До краю дожнемся, медом мы напьемся. Діва, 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 діва. Бачить мою бочка, краю недалечка. Діва, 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 діва. До краю дожнемся, медом мы напьемся. Діва, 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 діва. Наш хозяин Савостей, дай с горелки беростень. Дива, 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 дива. Хозяйка тетера, поставить вечеру. Дива, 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 дива. Наварила бураку, насыпала червяку. Дива, дива, дива. Наварила каши, насыпала сажи. Дива, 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 дива. Як на нашій нівці сягоння дожинки, діва, діва,
дива, дива. Ну что, жанчыны, будем дожинать апошні сноп? Будем. Дякую полю за добрый ураджай. І на захадзе у вёсцы Сінькі, як вы бачыце, ўжо таксама выбраліся ў поле. Праўда, тут не распачынаюць жаць, покуль не абыдуць тройчы недажаты акрайчык жыта. Наши жнейки молодые, наши жнейки молодые, их серпочки золотые. Говорило ядраное жито, Прыйшоў час і на поўначы жніво распачынаць. У вёсцы Багатырская выходзяць на поле кабеты. не могу я у поле стоять, не могу я. Як і раней іх бабулькі, нясуць яны з сабою ў ножцы акраец хлеба, соль, шмат сала ды свежы сыр. А прыйшоўшы на ніву, з пашанаю з полем вітаюцца. Добрый день, поле молотное. Добрый день, зерня буйное. Земелька мати, прими мой низкий поклон. Мати земелька, дай мне силу великую, каб мои ручки не болели, каб мои ножки не ямели, каб моя спинка не ныла, каб я усё поле завоевала, усё жито пожала. А у нас сегодня война была. У нас сегодня война А у нас сегодня война была. А у нас сегодня война была. Усё поле звоявали, усё жито пожали.
Багата ў якіх беларускіх вёсках зжыналі жанчыны першую жменю жыта і падпярэзваліся. Кажуць, каб спіна не балела. Бачыце самі, так і робяць жней з вёскі Багатырская, найперш плетучы сабе пасы са збожжа. А што ж гэта наша барада ў полі засталася? Пора ўжо яе завіваць. Дзе вашы сярпочкі? Паставім у кружочкі, каб наша жыта аберагалі, ад усякай нечысці ачышчалі. Положим лосточку хлеба, каб поле чыстым і ураджайным было. Яшчэ здаўна, зжаўшы ніву, пакідалі жанчыны самую лепшую лапінку, так бы мовіць, дзеду на бараду. Верылі, што душа нівы, якая выглядае як казлападобная істота, хаваецца ў апошніх нязжатых каласах. Таму ахвяравалі пладаносным духам нівы хлеб, соль, яйкі, упрыгожвалі бараду кветкамі, стужкамі ды ягадамі рабіны. І скажу я вам, гэты рытуал дагэтуль робіцца паўсюдна. Ну, нажали 8 снопов в копну, а 9-ю наверх шапку накроем. Каб копна не замыкала. Сядет голубь на дубе, Дивуется бороде, дива, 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 дива. сядет голубь на дубе, дивуется бороде, дива, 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 дива. Чья это борода, у себя русской увита, дива, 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 дива. У себя русской увита, и смолою улета, дива, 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 дива. То Ивана борода, у себя русской увита, дива, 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 дива. Себя русской увита, и смолою улета, дива, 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 дива. Сядет голубь на дубе, дивуется в бороде, дива, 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 дива. Чья это борода, всем медом улета, дива, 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 дива. Всем медом улета, и блинами ушита, дива, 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 дива. Степана борода, всем медом улета, дива, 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 дива. Всем медом улета, и блинами ушита, дива, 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 дива. Сядет голубь на дубе, дивуется в бороде, дива, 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 дива. Чья это борода, у себя русской увита, дива, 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 дива. Дива, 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 дива. Нивка, Нивка, отдай мою силушку. На коні колой, на Нивку гной, а мне на здоровье. Як мы дазналіся, у Любанскім раёне качаюцца дзяўчаты па жніве, каб зямля ім здароўя ды моцаў дала. А ў іншых вёсках, здаралася, бралі дзеўкі ў рукі апошні сноп і качаліся па барадзе з ім, каб хутчэй замуж выйсці. Лічылася, што сноп гэты дзед валодае лекавай сілай. Яго неслі да хворых, цяжарных ды маладух, што нядаўна замуж выйшлі. Ну а тым часам у сіньках жнейкі ушаноўваюць гаспадара дажынкавым вянком. Яго яны таксама сплялі з апошняга калосся. Глядзіце, а вось і гаспадар наш паявіўся. А мы таксама спялі абноўку, гаспадару на галоўку. Каб у нашага гаспадара голова і цела не болела. Каб здабытае спажыў і на свеце доўга жыў. Ой, зялён наш бор зялёны, ой, зялён наш бор зялёны.
над усіми барами, над усіми барами. Ой, зелен наш бор зеленый, ой, зелен наш бор зеленый, над усіми барами, над усіми барами. Ой, богат наш господар, богатый, ой, богат наш господар, богатый, над усіми господарами, над усіми господарами. И он на поле не выходит, и он на поле не выходит, на конику выезжает, и он на конику выезжает. Ой, зелен наш бор зеленый, над усіми барами. Ой, зелен наш бор зеленый, над усіми барами. Ой, хвален наш господар, хваленый, ой, хвален наш господар, хваленый, своих жнеек подгоняет, своих жнеек подгоняет. Жните, жнейки, не ленитесь, жните, жнейки, не ленитесь, господара не гневите, господара не гневите. Ой, зелен наш бор зеленый, над усіми барами. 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 І на поўначы, і на поўдні ды на захадзе апошні дажынкавы барадаты сноп дораць жней гаспадару, каб ён яго на покуць паставіў. Шановный пан гаспадар, принесли мы вам сноп с поля широкого, ды з жита ядраного. Прийми, дороженька господинька, і заховай його до наступного урожаю. Дякую. Ну что, господарок, запросим жнейку хату? Зерне з дзеда, кажуць, валодае цудадзейнай сілай. Калі пачынаецца азімая сяўба, яго дамешваюць у насенне, каб добра ўрадзіла жыта наступным годам. Як у добрай казцы ўсё завершваецца вяселлем, так і нашыя дажынкі заканчваюцца багатым застоллем. Калі часам усю ноч шчодры гаспадар частуе сваіх жнеек за добрую працу мёдам ды гарэлкаю. І натуральна, што усю ноч гучаць прыгожыя беларускія песні. Дзяўчыначка шуміць гай, дзяўчыначка шуміць гай, каго любіш,